Б'ють свани, бицям співають, всім народам обвящають, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус палцем Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудись, наш родный, этот день святый, богодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звони, бицям співають, всім народам обвящають, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Збираємося на святую мшу, каб яшчэ раз нагадваць сабе, што Бог блізка да тых, хто падтрымлівае з ім адносіны і выконвае яго волю. Падчас гэтай мшы давяраем добраму Богу душы, якія церпяць у чыстцы памерлых Паўла Чарнова, за душы памерлых Чэслаў Гайдукевіч, 5-я гадавіна са дня смерці, Марыя Гайдукевіч, 6-я гадавіна, з радні Кульша, Казімір, 36 год са дня трагічнай смерці, Стефанія, 20 год са дня смерці. Просім милосердного Бога прабачыць грахі і правіны для памерлай Тэрэзы Рослік, просім для яе радасці вечнай у Божым валадарстве, просім прабачэння грахоў для ўсіх памерлых сям'і Рослік, Янкоўскіх і Дзям'янка. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодороним
всемогутний, Пане Сині одинородний, Ісус Христе, Пане Божа, Баранко Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої. Праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, нехай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнаю надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Читание книги Деяў апостолаў. У дзень Пятидесятницы устаў Пётр разом з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарету быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, які самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі, бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа ў яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса уваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось узнесена правіцою Бога і атрымаўшы ад Айца абяцання Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слово Божае. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пані. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пані. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподіваюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї келиха моєго, Ён лёс мой тримає. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пані. Благословлю Пана, який
выручить мяне маё сердце, Пан заўсёды перед моими очима, бо ён праваруч мяне, я не похиснуся. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане, там урадуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей в отклане, и не даси святому Твоему бачить тление. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называетеся отцом того, кто без предузятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводите час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным серебром и золотом откуплены вы от мрака життя, дадзеного вам майцами, але каштовною кров'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняті. І он був предвизначений ще до створення світу, але з'явився у опошні часи для вас, що повірили праз Його Бога, який воскресив Його з мертвих і одарив хвалою, как ви мали віру і надію на Бога. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пане Єсу, тлумач нам Писанні, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды і ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» І яны спыніліся поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадары нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі.
Тады ён сказаў ім: «О неразумнае і маруднае сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. Яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і аб'явіўся Сымону». Яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сёння ў першым чытанні мы чуем першае публічнае прапаведванне апосталам Пятром добрай навіны пра Езуса. Апостал кажа, што Езус быў уваскрэшаны Богам з мёртвых, і тым самым споўніліся прароцтвы старога запавету адносна нашчадка караля Давіда. Гэтае чытанне спрабуе апісаць час да таго, як першыя хрысціяне зразумелі, што Бог хоча прыняць усіх людзей. На гэтым этапе яны былі першымі нешматлікімі яўрэямі, якія зразумелі, што Езус – гэта Месія. І іх мэтай было пераканаць іншых габрэяў, а таксама язычнікаў у тым, што яны зразумелі. У другім чытанні апостал Пётр заклікае ранні касцёл першых хрысціянаў, які ўжо складаўся і з габрэяў, і з язычнікаў навернутых, ускласці сваю веру і надзею на Бога. Бог, які выратаваў свайго Сына, выратаваў свет з крывёю свайго Сына, і якога ён уваскрасіў з мёртвых. Пётр паўтарае тое, што мы чулі ў першым чытанні, што смерць і ўваскрасенне Езуса былі часткай Божага плана з самага пачатку, ад вечнасці. Такім чынам, смерць і ўваскрасенне Хрыста – гэта цэнтр нашай веры, і яны дадаюць нам надзею. У розных абставінах мы можам успамінаць, што Бог мае асаблівы план на кожнага з нас. І мы можам паглядзець на свае цяжкасці і на свае праблемы ў больш шырокім кантэксце, даверыць іх Богу, бо Ён з вялікіх праблем, з сітуацыі, калі здавалася ўсё страчана, як гэта здавалася вучням Хрыста, вучням, якія ішлі ў Эмаус засмучаныя. Яны ведалі, што іх Збавіцель, іх Месія памёр. У гэтых сітуацыях Бог не перастае дзейнічаць, і за ім апошняе слова. Сённяшні ўрывак з Евангелія паводле Лукі – гэта прыгожае апісанне таго, як Езус з'яўляецца ўваскрослы. Гэта апісанне аднаго з яго з'яўленняў. Гэта гісторыя пра тое, як у нядзелю ўвечары ў Вялікдзень вучні ідуць з Єрусалема ў Эмаус, які знаходзіўся непадалёк. Яны збянтэжаныя, яны расчараваныя, не ведаюць да канца, што ім рабіць далей. Магчыма, яны уцякаюць з Єрусаліма, каб іх таксама не арыштавалі. І ім з'яўляецца незнаёмец,
які ішоў па той жа дарозе. Яны расказваюць яму пра ўсё тое, што адбылося у святым горадзе на мінулым тыдні, як Езус уязджаў у Єрусалім на асляняці, яго вітаў натоўп, як Езус быў арыштаваны, забіты. І што яны збянтэжаныя весткай, што цела Хрыста няма у магіле, дзе яго паклалі. Яўрэйскі звычай патрабаваў, каб Клеоп, адзін з вучняў, і спадарожнік Клеопа запрасілі Езуса на вячэру. Яны запрасілі яго застацца на начлег, бо ўжо было позна. Езус прыняў гэтае запрашэнне. І падчас вячэры, калі Езус разламаў хлеб і даў яго вучням, яны зразумелі, што гэты незнаёмец – гэта уваскрослы Хрыстус. І Езус адразу знік. Вучні пазней сказалі адзін аднаму, ці не гарэлі нашыя сэрцы, калі ён адкрываў нам Пісанне. Гэтую добрую навіну, гэтую навіну пра з'яўленне Хрыста яны не змаглі захаваць толькі для сябе. У іх было столькі радасці, напэўна, што яны адразу ж пашлі назад у Єрусалім, з якога толькі што прыйшлі, каб падзяліцца з іншымі вучнямі сваёй гісторыяй, сваім вопытам сустрэчы з Хрыстом. Айцы касцёла кажуць, што гэтая гісторыя з Эмаус нагадвае нам наш працэс прыходу да веры ў Хрыста. Спачатку ёсць пытанні, пошук адказаў, затым прыходзіць момант, калі Бог нам аб'яўляе сябе, дае нам адказы, калі вочы адкрываюцца, сэрца пачынае гарэць, і нарэшце узнікае жаданне расказаць сваю гісторыю адносін з Богам тым, хто хоча гэта паслухаць. Евангелие ад Лукі, напісанае ў канцы першага стагоддзя, было у асноўным прызначана для хрысціян, якія Хрыста жывым не бачылі. Але Лука кажа, што мы можам сустрэць і ўбачыць Хрыста ў Пісанні. Вучні гэтыя, якія ішлі ў Эмаус, адчулі штосьці асаблівае, калі Езус ім тлумачыць Пісанне, што яно выконваецца. Вучні пазналі таксама Хрыста ў ламанні хлеба. Так тады у раннім хрысціянстве называлі цэлебрацыю Эўхарыстыі, святой імшы, як бы мы цяпер сказалі. Інцыдэнт па дарозе ў Эмаус – гэта таксама гісторыя пра Бога, які побач з намі, асабліва калі мы церпім, калі мы расчараваныя. У нас ёсць свае надзеі і мары, напрыклад, надзеі на лепшае здароўе, пра фінансавую бяспеку, добрыя сямейныя адносіны. Гэтыя мары і надзеі часамі разбураюцца. Аднак гісторыя з Эмаус паказвае нам, што Езус прыйдзе да нас у незнаёмых абліччах, каб нас падтрымаць і умацаваць нас. Адна дзяўчынка з бацькамі і братам павінна была ўпершыню паехаць на поездзе ў далёкі горад. Падарожжа павінна было адбывацца ноччу. Яна вельмі баялася спаць у цягніку, у плацкартным вагоне. І маці ёй сказала: «Не бойся, мы будзем побач з табою. Будзе побач з табою Езус, ён заўсёды блізка да сваіх вучняў». І калі пагасла святло, дзяўчынка сказала: «Мама, ты тут?» – спытала. Мама сказала: «Я тут». «Тата, ты тут?» – тата сказаў: «Я тут». «Братик, ты тут?» – братик сказаў: «Я тут». Ну і хтосьці з пасажыраў не вытрымаў і сказаў: «Кладзіся спаць, мы ўсе тут». І дзяўчынка пытаецца: «Мама, это пан Езус гаворыць, ці хто-то другі?» Убачце, калі ласка, звярніце, калі ласка, увагу, што з гэтых двух вучняў, якія ішлі ў Эмаус, імя аднаго мы ведаем – Клеоп, а імя другога мы не ведаем. І гэты другі вучань – гэта як бы кожны з нас, кожны можа падставіць сваё імя.
Гэта мы, якія ідзём, часамі засмучаныя, збянтэжаныя, але Езус з'яўляецца нам падчас малітвы побач з намі, калі мы чытаем Пісанне, калі прыходзім на святую імшу. Ці гараць нашыя сэрцы, калі мы слухаем у васкрослага Пана? Ці ўвогуле мы слухаем Хрыста, ці толькі гаворым Яму штосьці, не даючы Яму прамовіць да нас? Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Паяднанае з нашым уваскрослым Панам, які прагне дарыць спакоем сваіх верных і ўсіх, хто шукае праўды, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усім людзям радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Езус Христус адарыў яго патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слово, якое яны абвяшчаюць, дапамагала людзям пазнаць сапраўднага Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто служыць у войску, каб яны не сароміліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў Христовай любові і еднасці. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у таямніцы святой імшы паглыбляў нашу веру і ўмацоўваў наше хрысціянскае сведчанне. Цябе просім. Просім міласэрнага Бога прабачыць грахі і правіны для памерлых Тэрэзы Рослік. Просім для радасці вечнай у валадарстве Пана. Молімся за памерлых таксама сям'і Рослік, Янкоўскіх, Дзям'янка, за душы памерлых Чэслаў Гайдукевіч 5-ю гадавіну, Марыя Гайдукевіч у 6-ю гадавіну, з радні Кульша, Казіміра у 36-ю гадавіну, Стефанію 20-ю гадавіну, за памерлага Паўла Чарнова, за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
Христос Пан, поставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость дал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, давший все без шкодования, Аллилуйя, Аллилуйя, теля грешных радования, Аллилуйя, Аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Пане наш Боже, приймі, просим, дары святкуючага касцёла, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам,
і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Баранко Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грахи світу, а даруй нас супокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вучні пазналі Пана Езуса ў ламанні хлеба. Аллелуя. Пану воскрес, Иисус живе, сяй промнями ночь. Я не помру, а
восхваляймо всі, подяку отдаймо Ему за вечную Его ласку. Сёння наш Бог воскрес, и ночь променяє бляском. Дяковать Пану хочу и благословлять Его имя. Иисус мой Пан и Бог, пришел до меня Избавитель. Пану воскрес, Иисус живе, зяє промями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крестом рамаю Пана, капуванці праз її. Стаймо братам даром Його, Бога схваляймо всі. Лепі укриться Пана, чим довіриться ладним. Пан моя моц і пісня, і Он потримав во упадку. Больше не буду бояться, что может смерть мне учинить. Страх свой забуду и Пану, им заспеваю хвалы. Пану воскрес, Иисус живе, зяє промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крестом рамаю Пана, капуванці праз її. Стаймо братам даром Його, Бога схваляймо всі. Вось откинутий Пан став головою в угла, вислухав просьбу мою. Христос збавлення світу, цудовно змінена ночь. Зяє темним променем, танчте сьогодні Йому, разбиті могили скляпені. Пану воскрес, Иисус живе, зяє промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крестом рамаю Пана, капуванці праз її. Стаймо братам даром Його, Бога схваляймо всі. Воскрес, Иисус живе, зяє промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крестом рамаю Пана, капуванці праз її. Стаймо братам даром Його, Бога схваляймо всі. Слезы с двору вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живее, Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся.
Пані наш Божа, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одновів сакраментами вечного життя, і приведи його до хвалебного воскрешення, праз Христа Пана нашого. Амин. Святий Архангеле Михайле, паслухайце аб'явы, калі ласка. У аўторак, 21 красавіка, першая гадавіна смерці папы Францішка, заахвочваем да малітвы за яго. У суботу свята святого Марка Евангеліста. У панядзелак, аўторак і чацвер імша ў 19, у сярэду, пятніцу і суботу ў 9:19, у нядзелю ў 11:18, у Ацэдзе і Жацераве ў нядзелю імша ў 9, у Новым Свержні ў 13. Спецыяльна для бацькоў, чые дзеці ў гэтым годзе ідуць да першай святой камуніі 10 мая. 22 красавіка, серада на гэтым тыдні, у 18:30 бацькоўскі сход, прысутнасць абавязковая. 1 мая уборка касцёла. Просім аднесціся сур'ёзна ўсіх бацькоў і жанчын і мужчын, работа ўсім знойдзецца. Прыходзіць са сваім інвентаром для ўборкі. Маецца на ўвазе 1 мая бацькі дзяцей, якія будуць прымаць камунію, запрашаюцца на ўборку касцёла. 10 мая свята у дзяцей, якія рыхтуюцца, першая святая камунія, затым белы тыдзень. Увесь тыдзень дзеці прыходзяць на святую імшу. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Сястра Вольга запрашае ўсіх дзетак, якія прымалі першую камунію у мінулым годзе, іх бацькоў таксама да ўдзелу. У вашай групе ўжо ёсць інфармацыя. Паведаміце сястры, калі ласка, пра вашыя планы. Удзячныя за ахвяраванні на касцёл, на парафію, якія вы складаеце. Дзякуем Сушко Віталію і Надзеі за дах на альтанцы, на бяседцы каля касцёла, які быў устаноўлены іх намаганнямі. У ларку ёсць новыя часопісы «Ава Марія» і «Наша вера». Запрашаем усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу о 18 гадзіне. На новы тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стераже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіянин наш чудотворця, став печи оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став печи оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став печи оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів твоїх, які є побожним іванським життям і Адамом служенням поширялися роди
сярод братоў і сясцёр, пазнанне імя Твайго святога, абвяшаючы Слово Тваё і удзяляючы святыя сакраменты, адары ласкай і хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства небеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Аман. Радуйся, неба ладарка, бо той, кому ты ёсць магаці, з мёртвых паўстаў згодна словам, а ты молись за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Цешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, кабы мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Садись. Сюда. Нет, давай сюда. Только старайся не